Хто не чуў пра пані каханку? Той самы князь, які меў раман з сірэнай, у выніку чаго ў Каспійскім моры з'явіліся селядцы, які злавіў у Налібокскай пушчы чорта, а пасля вымачваў яго ў святой вадзе, які прабраўся нават у пекла, ды ўбачыў там езуітаў, закупараных у бутэльках, каб чарцей не баламуцілі. Хіба не так было? Перапытваў пані каханку у сяброў падчас доўгіх застолляў. Мяне завуць Васіль Калач, і я цалкам перакананы, так яно ўсё і было. Тут мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах, а сёння пагаворым пра караля Станіслава Радзівіла, пані каханку, пра князя, авантурыста, палітыка, выдатнага актора ды найбольш інфернальнага сармата саскай эпохі. Наш герой нарадзіўся ў залатой калысцы, у Нясвіжы. Бацька Міхал Казімір Рыбанька, вялікі гетман літоўскі. Мама Францішка Уршуля Радзівіл з Вішнявецкіх, вядомая літаратарка. Караль Станіслаў – нашчадак агромністай імперыі Радзівілаў, дзяржавы ў дзяржаве. У хуткім часе ён стане уласнікам 16 гарадоў, 683 вёсак, безлічы двароў, лясоў, палёў і найбагацейшым чалавекам Рэчы Паспалітай. Парадокс у тым, што караль так і не атрымаў добрай асветы. Не любіў гэтую справу. Нават грамата давалася цяжка. Таму з сябрамі дзяцінства Валатковічам і Рэйтанам яны стралялі на падворку з арбалету па таблічках з літарамі, якія называў настаўнік, каб цікавей было. Палітычныя апаненты ў далейшым называлі яго літоўскім мядзведзем за цемрашальства і дзікунства. Але сачыце за кар'ерай. У 14 гадоў пасол ашмянскага павету на Сойм. У 17 палкоўнік войска Вялікага княства літоўскага, у 18 мечнік Вялікага княства літоўскага, у 28 віленскі ваявода. Ну і, канешне ж, ардынант Нясвіжу па смерці бацькі. Вялікім гетманам ён так і не стаў праз інтрыгі ворагаў. Амбіцыяў на тое, каб стаць каралём, проста не было. А на што? Калі караля наш герой мог за вочы называць худапахолкам, а ў вочы бабай. Калі Панятоўскі на паляванне маральна не вытрымаў карціны крывавага бою мядзведзяў з ласіхай, так яму і сказаў: «Баба ты, а не кароль». Чаму ж пані каханку? О, праз панібрацкі зварот. Пані каханку, даражэнькі мой, які выкарыстоўваў да ўсіх. І да караля, і да найбеднейшага шляхціца. Галотная беззямельная шляхта акурат любіла караля. Той заўжды трымаўся дэмакратычнага прынцыпу. Усе шляхціцы роўныя між сабой адной пароды, а яшчэ за шчодрасць. Той направа і налева раздаваў коняў, шаблі, гадзіннікі, табакеркі, дарагое адзенне. Напрыклад, мог зняць з бяднейшага шляхцюка шапку, апрануць сабе, а таму задарыць сваю. Пасля жупан, кунтуш, пояс, пакуль не заставаўся ў шараварах ды кашулі. Тады ўжо можна было і выпіць разам. Што важна, гэта не быў подкуп патэнцыйнага выбаршчыка на соймах, як часам бывала. Забава, піры, паляванні, дзікія оргіі пані каханку сталі легендай яшчэ пра яго жыцці. Калі піць, то да смерці. Нашага героя наогул рэдка бачылі цвярозым. Што свае, што замежнікі. Папскага нунцыя той мог перапужаць да смерці паездкай у адкрытым экіпажы запражаным 6 мядзведзямі. Былі і вусцішныя гісторыі. Вялікі пісар літоўскі пац неяк не сцярпеў тролінга ад пані каханку ды выклікаў таго на дуэль. У адказ князь пасадзіў паца пад варту, назаўтра яму апранулі смяротную кашулю ды вывелі на пляц секчы галаву. У самы апошні момант Радзівіл падскочыў да няшчаснага са словамі: «Бачыш, я цябе больш напалохаў, чым ты мяне сваёй дуэллю». Пачалася п'янка з багатымі падарункамі для вялікага пісара, прычым пац так і застаўся ў смяротнай кашулі. Пажартавалі, памірыліся. Але праз 3 дні пац сам памёр.
Ну што ж. У палітыцы пане Каханку не меў шчасця. Быў максімальна непаслідоўны, то з тымі, то з іншымі, то мірыўся, то біўся. Галоўнымі яго ворагамі заставаліся чартарыйскія, канкуруючая фірма, якая паставіла на караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Увесь гэты банкет падтрымліваў, ясна хто, Расія. У 1768, калі дзяржава была на мяжы першага падзелу, Радзівіл выступіў супраць гарантыйнага трактату, які рабіў з Рэчы Паспалітай расійскі пратэктарат. Маскалі з баямі ўзялі Несвіж і Слуцак. Прыватнага войска, нават князскага, было замала для супраціву. Пане Каханку аказаўся ў эміграцыі, пакуль не памірыўся з каралём і не вярнуўся дадому. Мірыўся, вядома, не за офісным сталом, але падчас паляванняў ды грандыёзнага воднага шоу «Штурм Гібралтара», якое зладзіў сіламі прыдворных актораў. Ужо пад канец жыцця у 1790-м ён сфармаваў полк і перадаў жаўнераў войску Вялікага княства Літоўскага для абароны айчыны. Але было позна. Злая іронія была ў тым, што перад самай смерцю апошні рыцар саскай эпохі пане Каханку аслеп. Паміраючы цяжка, у пакутах казаў: «Сляпым быў, але дарогу шукаў, а людзі казалі, што я гарэза. Вызваленне айчыны страшэнна прагнуў, але хто мог ведаць, у чым яно было». За маскай вясёлага п'яніцы і казачніка хаваўся сапраўдны пане Каханку, не раз траўмаваны яшчэ з часоў юнацтва. Вось мы памятаем гісторыі пра мядзведзяў ці засыпаныя для забавы соллю падворак Нясвіжа, каб улетку катацца на санях, але не памятаем пра гібель найлепшага сябра князя, Міхала Валатковіча. У 1760-м чартарыйскія падстроілі сітуацыю так, каб за невялікую правіну таго Валатковіча прыгаварылі да смерці. Пане Каханку быў у ад'ездзе, а калі дазнаўся, то вылецеў са сваёй харугвай з Белай Падляскі на Менск, але спазніўся. Сябра расстралялі. Да скону на працягу 30 гадоў ён аплакваў сябра, казаўшы: «Два сапраўдныя няшчасці меў я ў жыцці. Першае – падзел роднага краю, другое – расстрэл Валатковіча». Не цяжка здагадацца, які край князь лічыў родным. Я люблю карону, Польшчу, але няма нічога лепшага, як наша Літва. Было яшчэ шмат рознага. Раптоўная смерць бацькі, з якім не паспеў развітацца, гісторыя другой жонкі, якая не паехала з каралем у вымушаную эміграцыю, але засталася ў Варшаве, дзе бавіла час на балях. Князь пісаў: «Найвялікшае адчуваю умяртвенне, калі нават уласная жонка, якая абавязаная дзяліць шчасце і няшчасце з мужам, адвярнулася і пакінула мяне». Таму не толькі балы, феерверкі, маскарады, паляванні. Была і горыч. Горыч здрады, горыч страты сяброў, блізкіх, урэшце радзімы. Калі нічога не можаш парадзіць, нават калі ты Радзівіл. Як часта бывае ў гісторыі, пане Каханку меў светлы і цёмны бок. Светлы – гэта князь, які стварыў у Нясвіжы марскую школу, тэатр з еўрапейскімі зоркамі, пасылаў да ўсіх чарцей расійскую імперыю. Цёмны – гэта п'яны вар'ят і распуснік, які ўвасабляе сабой падзенне алігархату дзяржавы. Такі сабе герой для кіно «Страх і нянавісць у Нясвіжы». Кім жа быў Станіслаў Караль Радзівіл? Чалавекам позняга барока, з усім наборам заганаў і дабрадзействаў. Шчодрым для сяброў, жорсткім для ўсіх астатніх. А яшчэ адзіным нашым суайчыннікам, які замуціў з сірэнай, у выніку чаго ў Каспійскім моры з'явіліся селядцы. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты. Чалом б'ю. Гонар і годнасць!